Кніга Лявіт, раздзел 3. Калі яго ахвяра будзе ахвярай прымірэння і ён захоча скласці яе з валоў, самца або самку, без заганы хай складае Господу. І паложыць руку сваю на голову сваёй ахвяры, якую заб'е, перад уваходам у палатку сустрэчы, а пасля святары, сыны Аарона, палеюць ахвярнік крывёю яе наўкола. Складуць яны ахвяры прымірэння ў ахвяру цэласпалення Господу тлушч, які пакрывае нутро, ды ўсё тое, што прылягае да гэтага тлушчу. Таксама дзве ныркі і тлушч, які іх пакрывае каля вантробаў, а ён аддзеліць сальнік печані, што каля нырак. Сыны Аарона спаляць гэта на ахвярніку, як цэласпаленне на дровах, якія на агні, гэта ахвяра цэласпалення на мілы пах Господу. Калі ж яго ахвяра будзе з дробнай жывёлы, як ахвяра прымірэння для Господа, хай складае ахвяру жывёлы без заганы, самца або самку. Калі авечку прыносіць хто ў ахвяру перад Господам, хай выкладзе руку на галаву ахвяры сваёй і заб'е яе перад палаткаю сустрэчы, а сыны Аарона пакропяць крывёй яе ахвярнік наўкола. Ды складзе з ахвяры прымірэння ў ахвяру цэласпалення Господу тлушч, і хай адрэжа ўвесь курдзюк, што каля спіны, і адрэжа яго па самую хрыбетную косць, і тлушч, які пакрывае нутро, ды ўвесь тлушч, што прыглядае да вантробаў. І абедзве ныркі разам з тлушчам, які каля вантробаў, ды аддзеліць сальнік печані, што каля нырак. Святар спаліць гэта на ахвярніку, гэта хлеб, як цэласпаленная ахвяра Господу. Калі каза будзе яго ахвярай, хай складае яе перад Господам. Пакладзе ён руку сваю на галаву яе, ды заб'е перад палаткай сустрэчы. І сыны Аарона пальюць крывёй яе ахвярнік наўкола. І складзе ён яе ахвяру сваю на спаленне для Господа. Тлушч, які пакрывае нутро, разам увесь тлушч, які прылягае да вантробаў. Дзве ныркі разам з тлушчам, якія на іх каля вантробаў, ды аддзеліць сальнік печані, што каля нырак, які на вантробах. З ныркамі хай аддзеліць яго. І святар спаліць гэта на ахвярніку, ежа агню, на прыемны пах і ўвесь тлушч для Господа. Гэта пастанова вечная для пакаленняў і для ўсіх паселішчаў вашых, ані тлушчу, ані крывы зусім не ешце.